У чацвер Христос загадаў вучням падрыхтаваць Пасху, яны ели, а напрыканцы Ён сказаў і даў запаведь пра вячэру Гасподнюю. І сёння, у чацвер, як лічаць многія хрысціяне, галоўная вячэра года, галоўная. Так, ёсць, канешне ж, штомесячная вячэра, а ёсць галоўная. Што тычыцца мяне, так я не веру ў іерархію святаў, бо галоўнае свята хрысціянскае – гэта нядзеля. Так запавёў Гасподзь. А ўсё астатняе ад чалавека, тым не менш. Вячэра – гэта дзіўная рэч і дзіўная запаведь. І штомесячная вячэра у першы дзень месяца, у першую нядзелю месяца мы святкуем вячэру ў царкве. Гэта добра. Але вы ведаеце, што як заўсёды мы робім яе напрыканцы набажэнства. І усе стомленыя і ўжо не могуць цалкам адчуваць тое, што трэба адчуваць, і не бачыць тое, што заложана ў гэтай вячэры. І таму мы губляем сэнс гэтай вячэры. На жаль, так яно і адбываецца. Але чацвер, пакутны чацвер, гэта дзіўны дзень, калі мы можам прасвеціць вячэры Гасподняй весь час і разважаць пра яе і думаць, што же запавеў нам Христос у гэтай вячэры. Вы ведаеце, у свеце існуе такая агромная праблема відавочнасці. Ну, што я маю на ўвазе? Праблема відавочнасці галоўнага. І чулі пра яе, не? Праблема відавочнасці галоўнага. Дык вось, Павел кажа, мы прапаведаем Хрыста ўкрыжаванага. Гэта значыць, мы прапаведаем Евангелие. Але Евангелие в евангелічнай царкве гэта так відавочна. А ў чым праблема? Ну, гэта відавочна. І ўсе ведаюць Евангелие. Гэта ж відавочна. І што кожнага разу зноў і зноў прапаведаваць Евангелие. Гэта ж відавочна. Так, гэта відавочна. І адбываецца так, што паступова Евангелие сыходзіць з царквы ціха і зачыняе за сабой дзверы. Гэта ўжо зроблена было сотні гадоў таму у афіцыйных царквах тых, якія не з'яўляюцца евангелічнымі царквамі. Але праблема сёння існуе ў тым, што евангелічныя церквы пераходзяць на такі графік. Канешне ж, в нашым жыцці шмат праблемаў. Усялякія там жыццёвыя безладдзі, хваробы, шмат багаслоўскіх тэм, ёсць скрухі, ёсць радасці, ёсць яшчэ шмат чаго. І мы, прапаведнікі, думаем, што ўсё адно добра ведаюць Евангелие. Паразважаем аб чым-небудзь яшчэ. Тое ж самае адбываецца з вячэрай. Усё ж відавочна. Відавочна. Столькі гадоў, а ў годзе 12 месяцаў, столькі разоў мы святкуем гэтую вячэру. Што ж тут неразумелага? І таму насамрэч і адбываецца, што мы губляем сэнс вячэры. Ці вячэра
на мяжы страты. Можам страціць сэнс гэтай вячэры. І, на жаль, так і адбываецца ў шмат якіх царквах. Але мы маем памятаць пра рэфармацыю. А Христос скажа на вечары галоўную запаць, якую ён кажа там. Што ён наказвае нам? Памятайце. Памятайце. І яшчэ раз памятайце. Но некалькі момантаў аб вечары. Па-першае, вечара Гасподняя служыць цэнтрам і сімвалам хрысціянскага адзінства. Цэнтрам і сімвалам хрысціянскага адзінства. Паглядзіце, што адбывалася ў Карынфе. Але не хвалю вас, бо збіраецесь вы не на лепшае, на горшае, піша Павел. Далей вы збіраеце так, што гэта не азначае есці вячэру Гасподню, бо кожны спяшаецца раней за другіх з'есці сваю ежу і гэтых далей, толькі што чулі гэтыя словы. Цяжка дакладна сказаць, што там адбывалася, але жыццё тады было зусім іншым жыццём, і яно адрознівалася ад нашага жыцця. Таму што Карынфская царква, яна была у Рымскай імперыі, і там, канешне ж, панавалі рымскія законы. І рымляне ніколі не марылі, каб іх тыдзень быў 7 дзён. Рымскі тыдзень быў 10 дзён. 10 дзён, потым наступны 10 дзён і гэтых далей. Акрамя гэта мы ведаем, што выходных так і не было там. Людзі працавалі кожны дзень. Ну, тых, хто пабагачэ, так яны маглі дазволіць сабе і не працаваць. Але ў царкве былі рабы. Рабы, сапраўдныя рабы. І яны не малі аніякіх праў. І вось яны ў царкве, яны збіраюцца, і Павел піша, што штосьці не так адбываецца з вамі, а збірацца яны павінны былі кожны 7-й дзень у царкве. Не гледзячы на рымскія законы, 6 дзён працуй, 7-й дзень Господу, Богу твайму. І яны збіраліся так. 6 дзён працавалі, а потом збіраліся. Але, каб сабрацца на 7-й дзень, яны павінны былі альбо раніцай устаць і прыйти ў царкву разам, альбо позна ўвечары. Ну і што адбывалася? Мы не ведаем дакладна, як усё адбывалася, але многія лічаць, і я веру ў гэтае, што спачатку прыходзілі багатыя і такія самавітыя дзядзькі, якія прыходзілі ў царкву. Яны не былі ремесленниками, конечно же, не рабами. Яны не павінны былі працаваць 24 на 7 дзён, і гэта гадзін на 7 дзён, і гэтых далей. Яны прыходзілі ў царкву з ежай, з добрай ежай, дзеля таго, каб мець лучнасць, каб пагаварыць, абсудзіць, мабыць, і царкоўныя справы, яшчэ штосьці. Яны бралі з сабой гэтую ежу, акрамя гэтага, як мы бачым, яны прыносілі, мабыць, кожны па бутэлечкі ці как, таму што Павел піша, а іншыя упіваліся. І вось так запівалі ежу гэтую віном, а потым прыходзілі ремесленнікі, якія скончылі сваю працу і прыходзілі, далучаліся, вось уваходзілі ў царкву, а потым пасля ўсіх прыходзілі рабы. Прыходзілі рабы. І яны не маглі нічога прынесці з сабой. Ну, толькі калі украсці у хазяяў сваіх штось з ежы і прынесці з сабой у царкву. Прыходзілі яны. І вось пачынаецца вячэра, а Павел кажа, што вам сказаць на гэтае? Што вам сказаць на гэтае? Пахваліць вас за гэта? Не, не магу, не пахвалю, кажа катэгарычна. А чаму ён піша гэты ліст у Карынф? Таму што карынцяне
звярнуліся да яго з лістом, у якім азначылі колькасць праблемаў, якія існавалі ў гэтай царкве. І галоўнае з гэтых праблем была тая, што адзінства не было ў царкве. Не было. Ну, з самага пачатку, вы памятаеце, я чытаю з вашага ліста, што хтосьці у вас кажа, я Паўлаў, другі, я Аполасаў, трэці, яшчэ кагосьці, фракцыі такі ў царкве. І ён кажа, ну, так не мае быць. І на працягу гэтага ліста ён размаўляе з карынцянамі і вельмі так акуратна настаўляе іх. І ён на кожны іх аргумент кажа, так, я разумею вас, так, я разумею. І гэта добра, што вы кажаце, але ось есть і такі падыход. І зноў. Прыклад. 7 раздзел, 2 верш. А пра што пісалі мне, дык добра чалавеку не чапаць, дакранацца жанчыны. Але, бачыце, я згодны, каб вы вялі бязбрачнае жыццё, не дакраналіся жанчын, але каб унікнуць распусты, няхай кожны мае сваю жонку, і кожная жонка няхай мае свайго мужа, каб не было распусты. Аргумент і контраргумент. Добра, але. Далей. І гэтак пра спажыванне ідалаахвярнага. Мы ведаем, што ідал у свеце нішто, і што няма іншага Бога, апрача адзінага. Але у нас адзін Бог. Я згодны. Ідал нішто, есці ідалажертвеннае не трэба, але. І зноў але гэтае. А Карынфянам 14 раздзел, он піша, дзякую Богу майму, я больш за ўсіх вас гавару мовамі. Але ў царкве лепей хачу 5 словаў сказаць розумам маім, каб і іншых наставіць, чым процьму словаў незнаёмаю моваю. Добра, што вы на мовах размаўляеце. Я ведаю больш за вас ведаю, магу больш сказаць усяго гэтага. Але вось такі. І я разумею, што дзеля Паўла было цяжка вельмі, таму што, падзяліць царкву, колькі фракцый, толькі і цэркваў будзе. Сёння часцей так за ўсё і адбываецца. Тым не менш, ён хоча адзінства ў царкве. Ёсць вельмі важныя моманты, а ёсць, такі. Я здзіўлены трошачкі, но мова на іншых мовах, размова на іншых мовах, гэта не тэма для дыскусій ці што там. А вось у 11 раздзеле аніякага але няма. Вы робіце тое, што не ёсць вячэрай. І аніякага але. Чаму? Таму што гэта вельмі важная тэма. Вельмі важная тэма. І вячэра – гэта вячэра. І яна мае прызываць царкву к яднанню. Вы збіраецесь так, што гэта не азначае есці вячэру, бо кожны спяшаецца раней за другіх з'есці ежу, так што адзін бывае галодны, а іншы ўпіваецца. Павел кажа, я не магу знайсці аніводнага слова у ваше апраўданне. Аніводнага. Вы падзелены на фракцыі. І вось вы прыходзіце на вячэру. І што? І адзін з цэнтральных сімвалаў вячэры – хлеб. Хлеб. І таму ён нагадвае у 10 раздзеле перад 11, дзе словы пра вячэру. Адзін хлеб
І мы многія адно цела. Бо ўсе прычышаемся адным хлебам. Ну, галоўнае з гэтага адзін хлеб. І мы многія адно цела. Гэта вельмі важна. Мы многія адно цела. Сімвал яднання царквы. Есть пытанне, дзе можна шукаць кампраміса, а тут нет. А ніякага кампраміса. Таму што перад зборам, перад царквой адзін хлеб. Так і мае быць. Адзін хлеб. І ён праламляецца перад царквой. Перад царквой. Нідзе там таемна робяцца абладкі нейкія. Ці таемна ножычкам рэжецца хлеб. Губляецца сэнс, разумееце? Вось адзін хлеб, і гэты адзін хлеб усе мы. А потым яшчэ я чуў такі, тут няма ў гэтым тэксце, такі разважанне пра гэтае. Вось калі мы разламалі хлеб, раздалі, а мы ўсе адно цела. І калі мы прымаем гэтыя кавалачкі хлеба, а мы адно цела, што робіцца? Кавалачкі аб'яднаюцца зноў в одно цела, што можа быць сімвалам воскресення Христа. Ну, цяжка даказаць з гэтага домыслы, мабыць, домыслы, мабыць, нет. Но мне здаецца, для мяне здаецца, што гэта мае рацыю. Так можа і быць. Таму што вечар сімвал адзінства царквы. Адзін бохан хлеба праламляецца пред людзьмі і раздаецца ім. Але так не адбываецца, і Павел бачыць гэта. Чаму? А ёсць такі гонар у хрысціян. Ведаеце, мы ўсе ганарлівыя, вельмі ганарлівыя, і гонар нам не дазваляе нават працягнуць руку брату ці сястре, таму што я Поласов, а я Паўлаў. І што адбываецца? Ідзеш па вуліцы, насустрач цябе ідзе брат, бачыш яго, каб не сустракацца, пераходзіш на іншую старану вуліцы, хрысціяне. Адзінства. Вячэра сімвал адзінства. Гэта першае. Адзін хлеб. Другі момант. Вечара гэта час успамінаў. Бо я ад самого Господа прыняў тое, што і вам перадаў, піша апостол Павел, што Господь Ісус у тую ноч, у якую прададзены быў, узяў хлеб і, падзякаваўшы, разламаў, сказаў: «Прыміце, ешце, гэта ёсць цела маё, за вас ламанае. Гэта рабіце ў памяць пра мяне». Гэта рабіце ў памяць пра мяне. Мы ўсе ведаем, што Христос памёр у пакутах. Не, ён кажа, гэта рабіце ў памяць пра мяне. Гэтаксама і чару, і сказаў, гэтая чара ёсць новы запавет у маёй крыві. Гэта рабіце, калі толькі будзеце піць у памяць пра мяне. У памяць пра мяне. Христос дае дзіўную запаведь в адносінах да вячэры. Памятайце і нагадвайце адзін другому. Памятайце і нагадвайце адзін другому. Вас не шакуе той факт, што Ісус лічыць неабходным даць нам права нагадваць самім сябе аб неабходнасці памятаць. Нагадваць самім сябе аб неабходнасці памятаць.
памятаць тое, што Ён зрабіў для нас. Мы атрымалі нараджэнне з гары, мы атрымалі Святога Духа, залог абяцанай спадчыны. І нам трэба пра гэта памятаць. Трэба памятаць. Таму Ісус дае нам права зноў і зноў вяртацца да Яго слоў. Гэта рабіце ў памяць пра мяне. Не ў спешке, а з думкай, што Ён для нас зрабіў. Мы не можам забываць Збавіцеля, забыцца на Яго. Не павінны забывацца. Ламаны хлеб – сімвал пакутаў. Хрыста на крыжы, на Галгофе. Гэта рабіце ў памяць пра мяне. Памятайце, як я нарадзіўся і дзе я нарадзіўся. Сярод авечак і кароў. Памятайце, як я служыў людзям. Памятайце. Памятайце, як арыштавалі мяне. Памятайце. Памятайце, як я маліўся ў Гефсіманіі і як слёзы каціліся па шчоках маіх. Памятайце, што мне было страшна. Памятайце, як выйшаў Іуда і пацалаваў мяне. Памятайце, як я панёс гнеў айца, які павінен быў абрушыцца на вашы головы. Памятайце. Памятайце маё служэнне, памятайце слёзы Галгофы, памятайце цвякі, якія прабіваюць цела маё, пакуты маі, памятайце. Гэта рабіце ў памяць пра мяне. Што б ні здарылася, памятайце, што я зрабіў для вас. І што было неабходна зрабіць, каб вы маглі мець жыццё вечнае. Параўнайце гэта з тым, што піша Малахія, прарок Малахія ў Старым Запавеце. Вы прыносіце на ахвярнік мой нячысты хлеб, а кажаце, чым мы не славім Цябе? Тым, што кажаце, трапеза Гасподня не варта павагі. Як гэта не варта павагі, трапеза Гасподня? Без разважанню, без памяці таго, што Христос зрабіў для нас. А калі прыносіце ў ахвяру сляпое ці не, блага гэта? Альбо калі прыносіце кульгавае і хворае, ці ж не блага гэта? Паднясі гэта твайму князю. Ці будзе ён задаволены табою? І ці ласкава прыме цябе, кажа Гасподь Саваоф. Ці будзе так? Так вы робіце ці не? Калі не разважаеце пра пакуты, а проста бярэце хлеб і ўжываеце яго. Вы прыходзіце зусім неабходным, але робіце ўсё бездумна, кажа Малахія. Перадае словы Господа Бога. Ваше сэрца не са мною. Так не павінна быць на вечары. Зусім не павінна. Трэці момант – гэта абвяшчэнне смерці Господа. Верш 26 з 11. Бо кожнага разу, як вы есце хлеб гэты і п'яце чару гэтую, смерць Гасподню абвяшчаеце. Смерць Гасподня абвяшчае не проста ежа. Гэта пропаведь Евангелия свету. Мы сабраліся сёння абвесціць смерць Господа.
І кожен, хто бере уділ у вечері, обвящає ягоную смерть. Христос помер за наші грахи, каб ми могли мець жыццё вечнае. Усё відавочна. Але пра гэта трэба разважаць. Вось гэта трэці момант. А што ёсць Евангеліем? Гэта добрая навіна. А што мы робім з навінамі? Распаўсюджваем іх. І калі мы збіраемся тут разам, мы распаўсюджваем гэту добрую весть, Евангелие, добрую весть. Христос памёр за наши грахи. Добрая вестка. Памёр, каб мы мелі жыццё вечнае. Але гэта не памінкі. Зусім не. Гэта не памінкі, таму што чацвёрты момант, пакуль ён прыйдзе. Пакуль ён прыйдзе, ён жывы. Иов кажа, я ведаю, мой искупитель жив. Вечер – дзіўная падзея. Тут мы маем мінулае. Христос памёр за наши грахи. Таксама будучыню, пакуль ён прыйдзе. Пакуль ён прыйдзе, а ён прыйдзе. Глядзім у будучыню. І ў нейкім сэнсе вечара Гасподня з'яўляецца прадвеснікам месіянскага піру у апошні дзень. Канешне ж, не той хлеб будзе, і не тое віно будзе, але будзе на том піры і віно, і хлеб. Сустрэча жениха з нявестою, Христа з царквою у Новым Иерусалиме. У нас у сціплым фармаце. Але там будзе, ого, новое небо, новая земля, новый Иерусалим. І мы з Христом. Разом. Таму мы маем не толькі тое, што адбылося, мы маем на ўвазе тое, што будзе. Мы чакаем гэтага вяселля, месіянскага вяселля, дзе царква збярэцца з Христом, нявеста з женихом в Новом Иерусалиме. Номер 5. Самоанализ. Самоанализ. Вартыя ці не вартыя браць удзел у вячэры. І хачу папярэдзіць, калі хтосьці лічыць сябе вартым, калі ласка, не бярыце ўдзел у вечары. Ніхто з нас не варты. Варты адзін чалавек, толькі Христос. Толькі Ён. А мы грэшнікі. Да, адкупленыя, але грэшнікі. Таму мы прыходзім на вечару з залічанай праведнасцю Христа, якая залічана нам па веры. О, Христос, Ісус, удзячны Табе за гэтае. Як бы я мог прыйсці да гэтай вечары, калі я сёння, гадзіну таму, мабыць, паўгадзіны таму, такое думаў. Выбачай, Господи. Мы не лічым сябе вартымі. Христос варты. І мы ўдзячны Яму за гэта. За тое, што Ён ёсць наша праведнасць. За тое, што мы адкуплены Ягонай крывёю. За тое, што Ён падрыхтаваў для нас спатканне ў Новым Іерусаліме.
і за тое, што Ён сёння тут з намі. Бо Ён сказаў, дзе двое, трое збяруцца ў імя маё, я сярод вас. Господь, добраславі сестёр і братоў узяць удзел у гэтай вечары. Мы удзячны Табе за тое, што Ты во главе гэтай вечары. І мы бачым, што Ты добраславляеш усіх нас узяць удзел у гэтым. Дапамажы нам памятаць. Дапамажы нам любіць болей. Дапамажы. Цалкам залежна ад Цябе, Господи. Слава Табе за ўсё. Вялікі Бог, Отец, Сын, Святы Дух. Амен.